Вельмі много і лжи, сведкі і лживыя, і это бачна, і это чутно, і я ўвогуле не разумею, як это ўвогуле можа адбывацца. Ось. Таму я лічу, это несусветная несправядлівасць. Вот. І я ведаю, што многія людзі праз такое прайшлі, але такім дзяўчатам, я ведаю, канешне, больш цяжка, чым іншым. Напрыклад, сёння быў вырак таксама 15 сутак майму мужу, за яго я спакойная, таму што это дарослы мужчына, а гэта дзяўчына, это мастачка, гэта, скажем так, тонкая душа, і я ведаю, што яна не прымала ўдзел у гэтым мерапрыемстве, яна стаяла зусім не там, дзе казаў гэты сведка. Вот. І трэба было ўсё гэта улічыць. Вот. І ўсё ж такі падключыць якое-ніякое сумленне, мне так здаецца. Ёсць такое слово сумленне. У нас ёсць, а ў іх няма. Яна вельмі напужаная, і я думаю, што таксама гэта быў несправядлівы суд. Адвакат сказаў вельмі весомыя такія аргументы ў яе пользу, і я думаю, што гэта ўсё не вельмі такая чыстая справа са стороны суддзі. Вось, я думаю, што паглядзім, што будзе далей. Я расла з Лізай з самага дзяцінства, і мы зараз жывем у адным пакоі нават яшчэ вось. У будучыні, я думаю, што не так будзе, але яна вельмі такая хрупкая дзяўчына. Яна любіць маляванне, каву, кафейні, кавярня, не ведаю. Вось, яна зусім такая непалітычная. Вось. Яна моя сестра. Што я могу яшчэ сказаць? Люблю яе.